Доброго ранку! Рада вітати вас у нашому доброранку! Кася, а де Лесик? Його сьогодні не буде. Чому? Що здарилося? Ну, наш розумник стратив голос. Ого, так Лесик серйозно захворів? Не захворів. Кажу ж, просто стратив голос. Кася, просто нічого не буває. Ну не просто. Ён учора вельми голосно і много кричав. Лесик кричав? На його года зовсім не подобно. Ну... Так, Кася, розказуй усе по порядку. Добре. Ми з Лесиком учора відправилися у ліс. Навошта? Лесик пообіцяв показати мені лісних жихарів, які люблять поласуватися медом. Ой, мамочки, ви відправилися шукати медведя? Супокойся, Вероничка. Оказывается, у наших лісах живе ще один великий аматор меду. Так само драпежник, але значно меншого померу. Як лиса? О, яще менше. Здається, я не ведаю гэтую жывёлу. О, у мяне таксама не было варыянтаў. Аказалася, мёд любяць знаёмыя ўсім куніцы. Ого, нечакана. А яшчэ куніцам даспадобы розныя ягады. Гэта ўсё вельмі цікава, але пры чым тут голас Лесіка? Ну, мы паназіралі за куніцамі, нават невялічкі фільм знялі і сабраліся дадому. Кася, працягвай. Карацей, я вырашыла пажартаваць з Лесіка. Схавалася за дрэва. Уяўляеш, наш разумнік так напалохаўся, ён крычаў, зваў мяне і вырашыў, што я згубілася. Вось які у тебе жартачкі, Кася. Атрымліваецца, Лесік страціў голас, пакуль цябе шукаў. Ну так. Але я не спецыяльна. Я ж не ведала, што так атрымаецца. Кася, з такімі жартамі каго заўгодна можна напалохаць. Не чакала ад цябе. Ну, я стараюся выправіць становішча. Папрасіла ў Лесіка прабачэння. Ужо лепш. А зараз ён сядзіць у сваім пакойчыку з шалікам на горле, п'е цёплае малачко, якое я яму прыношу. І глядзіць добраранак. Лесік, прывітанне. Мы з гледачамі жадаем, каб твой голас хутчэй вярнуўся. Лесіка ўжо значна лепш. Так што заўтра, думаю, ён ужо будзе з намі. А ты, Кася, спадзяюся, запомніла, што так жартаваць дрэнна і рабіць выгляд, што згубіўся, нельга ні ў лесе, ні ў горадзе. Запомнила на ўсё жыццё. Дык што, будзеце глядзець наш з Лесікам фільм пра куніц? Будзем. Глядзім. Ой, якія сімпатычныя малы! Так і хочацца ўзяць на ручкі і палашчыць. А вось гэтага я рабіць не раю. Чаму? Бо куніцы няўрымслівыя паляўнічыя на дробных грызуноў, птушак, казурак, а могуць напасці і на маладых казуль. Які жах! А выглядаюць звяркі такімі міленькімі. Кася, што зробіш? Куніцам, як і ўсім звярам і птушкам, трэба карміцца. І адным салодкім сыты не будзеш. Хаця гэтыя звяркі сапраўдныя ласуны. І што з салодкага ім падабаецца больш? Куніцы ніколі не адмовяцца ад ягад і пладоў. Асабліва ім па гусці рабіна і чарніцы. Ай, салодкія ягадкі, нічога не скажаш. Ды яшчэ і карысныя. Менавіта. З ягад куніцы атрымліваюць вітаміны. Але самы любімы ласунак звяркоў – мёд. Калі куніца знойдзе гняздо дзікіх пчол, ходзіць вакол яго, пакуль мёд не скончыцца. Ой, які ў куніц вострыя кіпцюры. Напэўна, з іх дапамогай звяры выдатна лазяць па дрэвах. Правільна, Кася, не толькі лазяць, але і скачуць з галінкі на галінку. Як вавёркі? Менавіта. Доўгі хвост служыць куніцы, як і вавёрцы, рулём. А калі саскоквае з дрэва, куніца карыстаецца хвастом, як парашутам. Цікава, а дзе селяцца звяркі? Дзе іх можна сустрэць? У густых зарослых лясах з высокімі дрэвамі. І што ў іх за дамкі? Дзе яны адпачываюць? У пустых дуплах альбо разбураных гнёздах. Але сустрэць лясную куніцу у цябе наўрад ці атрымаецца, Кася. Гэта яшчэ чаму? Таму што ўдзень яны спяць, а ноччу выходзяць на паляванне. Ай, ну, шчыра кажучы, сустрэцца з куніцамі мне чамусьці расхацелася. Раптам яны і на зайцоў палююць. Лесік, давай вяртацца ў добраранак.
Цікавае відео у вас з Лесікам атрымалася, каб не твой жарт. Ну хопіць, калі ласка, Веранічка. Ай, мне і так перад Лесікам сорамна. Тады зрабі яму што-небудзь прыемнае. О, з задавальненнем. Лесік, для цябе і нашых гледачоў цікавы ранішні мультфільм. Глядзім, сябры! Ого, які миленький мішка. Твоя цацка, Вероніка? Не моя, я думала твоя. А, я ведаю. Гэтага мішку прынёс Лесік, пакуль мы мульцік глядзелі. А мы так зацікавіліся праглядам, што нічога не заўважылі. А Лесік што, гуляе з мяккімі цацкамі? Не гуляе. Тады навошта ён прынёс сюды мішку? А, гэта нейкая загадка ад нашага разумніка. Давай паспрабуем яе адгадаць. Давай. Толькі як мы гэта будзем рабіць? Возьмем камп'ютар і спытаемся, як звязаны сённяшні дзень і плюшавы мішка. О, геніяльна, Веранічка! Бо мішка з'явіўся тут менавіта сёння. Значыць, мы шукаем адказ на загадку Лесіка. А вы, сябры, пакуль паглядзіце чарговы мульцік. Сябры, мы ўсё высветлілі. Лесік сапраўды прынёс сюды мішку не проста так. Дык вось, тыя, у каго з вас ёсць падобныя абаяльныя звяркі, віншуйце іх, бо сёння дзень плюшавага мішкі. Сябры, у любімцаў многіх дзетак цацачных мішак сёння дзень нараджэння. А мы з Касі адшукалі, калі з'явіўся першы плюшавы мішка. Уяўляеце, больш за 100 гадоў таму у далёкім 1902 годзе і з'явіўся ён, дзякуючы фантазіі таленавітай швачкі Маргарет Штайф. Спачатку ў сваім атэлье яна шыла спадніцы і дзіцячыя паліто. Аднойчы у часопісе ўбачыла выкройку фігуркі слана і вырашыла пашыць 8 мяккіх слонікаў і гольніц. Яна не ведала, ці стануць людзі набываць цацкі, але слонікі ўсім спадабаліся, бо з імі задавальненнем гулялі дзеці. Праз некалькі месяцаў прадалі ўжо цэлых 2 мяхі маленькіх слонікаў. І тады Маргарет стала шыць у сваім атэлье выключна дзіцячыя цацкі. Да слонікаў далучыліся сабакі, коцікі, парасяты, вярблюды, малпачкі і жырафы. А аднойчы пляменнік Маргарет, ён дапамагаў жанчыне распрацоўваць цацкі, зрабіў мяккага мішку з лапамі, якія рухаліся. І ўсе дзеткі захацелі з такой незвычайнай цацкай пагуляць. Папулярнасць цацак сапраўды была неверагоднай. У 1907 годзе на фабрыцы, у якую ператварылася маленькае атэлье Маргарет, зрабілі каля 1 мільёна мішак. Фабрыка Маргарет працуе дагэтуль і працягвае радаваць маленькіх і дарослых аматараў плюшавымі мішкамі. Вось такую мімімішную інфармацыю мы адшукалі, дзякуючы падказцы Лесіка. Лесік, ты малайчына, спадзяюся, ты задаволены, што мы разгадалі твою загадку. Так што сядай утульненька. І вы, сябры, бярыце сваіх цацачных мішак і ўладкоўвайцеся зручней. Бо зараз для Лесіка і гледачоў, і іх любімых цацак ранішні мультфільм. Сябры, а зараз надышоў час развітвацца. Правядзіце сённяшні дзень цікава. А як бы сказаў Лесік, карысна і абавязкова весела. Павіншуйце ўсіх з днём плюшавых мішак. А зараз давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!